Пишу для чытача так, каб у яго ажна захапіла дух, гаворыць мой сённяшні суразмоўца, пісьменнік Алесь Бычкоўскі. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Алесь Александрович, першае, што я хацеў бы сказаць, павіншаваць вас уступленнем у Саюз пісьменнікаў. Дзякуй. Гэта вялікая падзея. Я памятаю, як я ўступаў у Саюз пісьменнікаў, што для мяне была гэта падзея, гэта можа быць адна з асноўных падзей у маім жыцці. А вось калі вы адчулі сябе пісьменнікам? Ведаеце, мой першы літаратурны твор мастацкі быў надрукаваны ў 94-м годзе ў чэрвені. Не прайшло і 30 гадоў, як я нарэшце ўступіў у Саюз пісьменнікаў. І ведаеце, у нас знаёмыя бібліятэкары, яны вось жартуюць, кажуць так, што калі ты не ў Саюзе, ты не прафесійны пісьменнік, а калі ў Саюзе, то прафесійны. Калі я сябе адчуў, ведаеце, гэта стан душы такі. Нават і цяжка адразу і сказаць. Мабыць, хочацца пажартаваць і сказаць, я такім і нарадзіўся. Вы з вершаў пачыналі? Не, з вершаў не, выключна з прозы. Я нават і вершы ніколі і не пісаў. Вершы гэта трэба пісаць, трэба асаблівы стан душы, потому што вершы пішуць усе, а паэтаў на самой справе мала. І гэта адчуваецца, калі пачынаеш вершаваныя радкі чытаць. Таму паэзію я заўсёды абмінаў бокам, гэта трошкі не маё. А вось выключна прозу і праз прозу перадаць пачуцці нейкія і перажыванні, нейкія сюжэты, аўтарскае гледжанне паказаць і намаляваць героя, гэта таксама стан душы, майстэрства. Мабыць, спробы яны пайшлі недзе з дзяцінства. У дзяцінстве вельмі любіў дакладныя навукі, фізіку, матэматыку, астраномію, інфарматыку. Спрабаваў штосьці сам пісаць. Вось вы сказалі, дакладныя навукі звычайна пачынаюць пісаць гуманітарыі. Ты людзі, якія пішуць добра сачыненні, якія, так сказаць, вызначаюцца на уроках літаратуры, мовы. А, напэўна, вось зварот да фантастыкі, да навуковай фантастыкі, гэта абумоўлены якраз вашай прагай да дакладных навук? Менавіта так. Таму што калі я першыню прачытаў падручнік па астраноміі, адбылося это ў 2-м класе. Я вельмі загарэўся ідэяй космасу, зорак, і где-то можна было знайсці ў мастацкай форме, толькі ў фантастычнай літаратуры. Таму адбылося адначасова адкрыццё ў беларускай літаратуры фантастыкі і ў расійскай літаратуры. У беларускай Владимир Шытик «Трансплутонная Офелия» была такая знакамітая кніжка ягоная, вельмі выдатная, зборнік апавяданняў класічных, я б сказаў бы. Вось. А з рускай літаратуры тоже таксама такі дзіцячы фантаст Кір Булычоў. Это славны вельмі аўтар. Вось, дзякуючы ягонай кнізе «Девочка з зямлі» я вельмі загарэўся гэтай ідэяй, мне самому хацелася пісаць і спрабаваць. Дарэчы, вы ведаеце, я таксама цікавіўся фантастыкай, і, канешне, мои любімыя пісьменнікі, это і браты Стругацкія, і Артур Кларк, і Рэй Брэдбері, і многа, так сказаць, я чытаў і любіў эту навуковую фантастыку, і я лічу увогуле, што тычыцца, напрыклад, тых жа самых братоў Стругацкіх, то гэта не проста фантастыка, гэта расповеды і пра наша жыццё, і гэта глыбокія творы. Але, скажам, вы назвалі беларускіх аўтараў, а іх не так много. Не так много в Беларусі было твораў менавіта навуковай фантастыкі. Конечно. Каго мы зараз успомнім? Юрыя Брайдзера, Мікалая Чадовіча, каго яшчэ? І ўсё-такі вось вы, пішучы творы фантастыкі, як вы адчуваеце зацікаўленасць чытача ў іх? Я сутыкаўся з такім момантам. Чытачам цікава, калі вось мае творы фантастычныя напісаны на беларускай мове.
І вось па-беларуску шмат людзей чыталі. Хаця тут яшчэ трэба накірункі фантастыкі якія. Калі мы будзем браць, напрыклад, спробы пісаць тую самую касмічную оперу, як піша, напрыклад, Дэн Сіманс, альбо той самы Сергей Лук'яненко, зразумела, да такое літаратурнага накірунку, мне здаецца, вялікай цікавасці нашага чытача няма асабліва. Больш перавагу менавіта да літаратуры фэнтэзі, да нейкіх там таямніц, там штосьці звязана з фальклорам народным, з міфалогіяй. Вось, і менавіта цікавасць, калі узмацняецца, калі менавіта па-беларуску гэта ўсё напісана. Гэта традыцыі, гэта ж пачыналася Ян Баршчэўскі, Беларусь у фантастычных апавяданнях. Таму якраз на фальклоры стваралася такое фэнтэзі, скажем, беларускае фэнтэзі. Мы далей будзем працягваць гаворку пра літаратуру, не толькі пра тыя фантастычныя творы фэнтэзі, якія вы пішаце. Але на пачатку я хацеў бы запытацца вось пра што. Вы з Березіно, вы нарадзіліся там, вы працавалі там. Вы працавалі, дарэчы, не толькі журналістам, вы шмат і рабочых прафесій прайшлі. Вось, я гэта ведаю. Памятаю, калі у маладосці это адчуванне правінцыйнасці і сталічнасці. І ўсе маладыя пісьменнікі, як толькі яны падымаліся крыху на крыло, як кажуць, імкнуліся пераехаць у Мінск. Таму што гэта быў саюз пісьменнікаў, гэта былі выдавецтвы, гэта была магчымасць праявіць сябе. Як вы сябе адчуваеце ў Березіно? Выдатна. Ведаеце, у Мінск я хацеў пераехаць толькі ў маладосці. Як вучыўся на журфаку, была ў мяне такая думка, дзякуй Богу, што і не пераехаў. Гэта ўся мітуслівасць мегаполісная, яна мне толькі замінае. А у нас у Березіно жыць вельмі цікава, вельмі цудоўна на самой справе. У нас прырода багатая, такія прыгожыя ўрочышчы. Да таго ж наша Березіно яшчэ і шмат адбудавалася за апошнія гады. І спартыўныя комплексы узведзены розныя, і басейн, і новыя дамы ўзводзяцца. І неяк мы такое жывём там, як бы сваім сусветам. Это сусвет цікавы, усе адзін аднаго ведаюць, усе сябры, усе знаёмыя. І асабіста для мяне выдатная атмасфера для творчасці. Оно ўсё спрыяе, каб творчасцю займацца. І наша Березіно само вельмі багатую гісторыю мае. Яно як амаль што геаграфічны цэнтр Беларусі, там было перакрыжаванне самых розных такіх гістарычных падзей. На Бярэзіншчыне была стаўка Кутузава ў вёсцы Шавярнічы, якраз падчас напалеонаўскіх войн. А побач на беразе у нас яшчэ маёнтак, палац графоў Патоцкіх стаіць. Ёсць такія легенды, звязаныя з нашым Березіно, і міфы цікавыя. І вось усё гэта ў сукупнасці прыводзіць да таго, што там цікава займацца творчасцю асабіста мне. Калі гаварыць пра вашу творчасць, у вас хорошыя водгукі прафесіяналаў, людзей, якія ведаюць літаратуру. А як вашы землякі, блізкія людзі ставяцца да вашай творчасці, бо вы самі сказалі, што у такім горадзе на вуліцы можна сустрэць чалавека, які можа выказаць свае думкі пра творчасць вашу. Я мяркую, што пераважна станоўча, таму што водгукі добрыя чытачы, якія прыходзяць у бібліятэку і пытаюцца мае новыя кніжкі. І, дарэчы, калі выходзяць новыя нейкія аўтарскіх асобнікаў, што мне выпадае, мне недастаткова. Я даходзя таго, што магу купіць яшчэ экземпляраў 30-40 выключна для сяброў. Не толькі фэнтэзі, не толькі такія, скажам, глыбока фантастычныя, таямнічыя рэчы у вашых творах можна прачытаць, але ёсць такія, скажам, прытчавыя моманты, звязаныя з жыццём, звязаныя з канкрэтнымі лёсамі людзей. Калі мы будзем казаць пра апавяданне «Анёл Гаўрыла»,
дзе сюжэт, нечаканы паварот, ён узяты з рэальнага жыцця. Улічваючы, што я працую ў газеце, я часцяком бываю на паседжаннях камісіі па справах непаўналетніх. І там столькі бывае нечаканых момантаў, столькі выключна чалавечага негатыву. Ну, каб пісаў бы ў гэтым накірунку, то можна было з кожнага пасяджэння камісіі пісаць такія гісторыі. Дарэчы, вот мне хацелася запытацца якраз пра што мы часам гаворым. Як вы лічыце, пісьменнік, ён павінен жыццё адлюстроўваючы ўсё-такі даваць чытачу надзею на светлае, на прыгожае, на нейкае высокае? Адназначна. Асабіста я лічу, што так і трэба. Таму што літаратура гэта ж не толькі сродак нейкіх пошукаў адказаў на нейкія пытанні. Гэта літаратура, гэта яшчэ і сродак адпачынку. Прыходзіць чалавек з работы, уключае там інтэрнэт, лезе ў навіны, а там пачалося, кагосьці в адным месці забілі, там пераехала аўтобусам. У плыне інфармацыйнага негатыву чалавек неяк сам наабрыняе гэтым адмоўным усім. А вось узяў кніжачку добрую, цікавую, адкрыў са шчаслівым канцом, шчаслівым фіналам. Чалавек прачытаў, ужо і настрой палепшыўся. Таму літаратурай павінна быць, ну, хоць там можа быць зместы такія негатыўныя і цёмныя, ну, але фінал павінен быць адназначна шчаслівы, з надзеяй, вось. Ну, вось вы мне сказалі, што вот калі вы працавалі вартаўніком, у вас было шмат вольнага часу, каб пісаць мастацкую літаратуру. Зараз вы працуеце ў газеце. Тым не менш, газета, вот толькі што вы гаварылі пра тое, што дае цікавыя сюжэты, дае цікавыя сустрэчы з чытачамі. Не шкадуеце, што вы ўсё-такі выбралі прафесійную журналістыку? Не, ні грама не шкадую. Трэба займацца, мабыць, сваёй справай, ну, якую выбіраў. Я шмат кім працаваў, я яшчэ электраманцёр, і качагар, і адміністратар камп'ютарнага клуба, і шмат іншае. Ну, але я ні грама не шкадую. Цёткі, ўсё ж журналісцкая работа, праўда, дае сюжэты. Ну, а гэтыя вось рабочыя прафесіі, яны дапамаглі ўбачыць, як жывуць людзі, адчуць на ўласнай скуры, як жывуць людзі на самой справе, пра якіх мы пішам у газеце. І гэта вельмі багаты матэрыял і багатая фактура, вось, і для, па-першае, і для пісьменніцкай нейкай працы. Багатыя вобразы, і сюжэты, і жыццё. І асабіста, вось, ну, пісьменнік і журналіст, мне здаецца, павінен неяк адчуць, як чалавек жыве на самой справе. Ну што ж, дзякуй вялікі. Давайте мы перейдем до нашай традыцыйнай пытанкі. У адным інтэрв'ю я чытаў пра тое, што вы гаварылі, што неблага б вось мець такі часопіс, які б вот, ну, збіраў творы і публікаваў творы людзей, якія працуюць у гэтым жанры. Як бы вы маглі назваць гэты часопіс? Пры канцы 80-х, пачатку 90-х выходзіў цудоўны часопіс, які называўся «Фантакрым Мега». Але пасля, ведаеце, ўсе з эканамічных всякіх гэтых момантаў ён знік. І назва можа, ну, прыкладна падобная на гэты павінна быць. Ну, такі часопіс, на ваш погляд, трэба мець. Было б добра. Ну што ж, дзякуй вялікі. І яшчэ, вось, традыцыйна я пытаюся ў маіх гасцей, якое, магчыма, пытанне я не задаў, якое б вы хацелі, каб я вам задаў? Ну, можа, пра казкі. Давайте пра казкі. Ну, чаму менавіта казкі? Ну, казкі вось люблю з дзяцінства і ніколі не думаў, што я іх буду калісьці пісаць. Ну, і вось аднойчы такі здарыўся момант, напісаў я казку «Мураш-падарожнік» для сына маёй лепшай сяброўкі, для хлопчыка маленькая. Яна была надрукавана ў часопісе «Вясёлкі», а потом нечакана вось для мяне яна выйшла ў зборніку «Вясёлка 65», вось у гэтым. Ну і для мяне гэты твор вельмі блізкі, вельмі цікавы. Ну, і ў дзяцінстве гэта быў цудоўны часопіс. І вось прыклад таго, што зараз гэты твор неяк зажыў самастойным жыццём. Хоць ужо і прайшло з таго моманту, які я напісаў гадоў 10. І з тае пары я таксама працягваў патрошку пісаць казкі, запрашаюць нас і ў бібліятэку. Ну што ж, дзякуй вам, жадаю вам плёну, жадаю вам поспехаў і нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім маім суразмоўцам быў пісьменнік Алесь Бычкоўскі. Усяго найлепшага, да пабачэння, да новых сустрэч.